Добрый день! Сёння 26 траўня і мы пачынаем агляд навіну за тыдзень на Аршаншчыне. Банду аршанцаў затрымалі на Гомельшчыне, але ці быў з імі капітан? Настаўнікі нічому не вучацца, махляры развялі работнікаў адукацыі. Міні-футбольны вітэн гуляе ў паўфінале чэмпіянату Беларусі па міні-футболе. Гэта і іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Найбольш рэзананснай падзеяй гэтага тыдня стала затрыманне 5 аршанцаў, якія рабавалі фуры. Інфармацыю пра гэта прэс-служба Міністэрства ўнутраных спраў апублікавала ў панядзелак. Паводле міліцэйскага паведамлення, 5 жыхароў Оршы выязджалі на мікрааўтобусе ноччу на трасы Гомельскай вобласці, шукалі фуры, кіроўцы якіх спалі на стаянках і ўзломвалі замкі кузаву. Тавар з фуры перагружалі ў свой мікрааўтобус, а бывала яшчэ і злівалі паліва з бакаў. На сёння следству вядома пра 6 эпізодаў дзейнасці аршанскай банды. Здавалася б, усё зразумела і справа амаль закрытая, тым больш удзельнікі групоўкі прызналі віну, ды былі злоўлены на месцы злачынства. Але ў чацвер выданне, якое прызнана ўладамі экстрэмісцкім, апублікавала працяг гісторыі. Спасылаючыся на ўласныя крыніцы, журналісты дадалі, што затрыманыя здалі яшчэ аднаго свайго змоўшчыка. Яны назвалі прозвішча капітана добрускай міліцыі, які прыкрываў банду па міліцэйскіх каналах, паведамляючы ім пра хаду следства. У некаторых вылазках злачынстваў міліцыянт удзельнічаў асабіста. Паводле журналістаў, капітана міліцыі Міхаіла Згірскага пасля атрымання такой інфармацыі затрымалі, а ў хаце падчас обшуку знайшлі рэчавыя доказы віны. Па стане на пятніцу прэс-служба МУС ніяк не пацвердзіла і не зняпраўдзіла такога абвінавачвання, але ж на асобных праўладных каналах у сацыяльных сетках у чацвер і пятніцу з'яўлялася абвяржэнне, хоць і без падрабязнасцяў. Магчыма, што на момант выхаду нашых навінаў нейкая дадатковая інфармацыя ўжо з'явілася. Тады яна ёсць і на нашым сайце, які на тэрыторыі Беларусі дасяжны праз сервісы VPN. У кожным выпадку бачна, што гісторыя атрымае працяг, і мы будзем адсочваць развіццё падзеяў. Таксама нашай рэдакцыі стала вядома, што затрыманы міліцыянт Міхаіл Згірскі браў чынны ўдзел у палітычных рэпрэсіях у Беларусі. Яшчэ адзін выпадак супрацьстаяння ўладаў і дэмакратычнага грамадства можна пабачыць на прыкладзе аршанца Александра Камлянка. Мужчына былы машыніст аршанскага дэпо. Ён сышоў з працы ў 2020 годзе і пасля працаваў кіроўцам-дальнабойнікам за заходняй мяжой краіны. Сёлета ў лютым ён з нейкай прычыны вярнуўся ў Беларусі і быў затрыманы. З тае пары Александр знаходзіцца ў віцебскім СІЗА нумар 2. Па якім артыкуле абвінавачваюць Камлянка, дакладна невядома, але відавочна справа палітычна матываваная. Бо ў чацвер старонку Александра ў аднакласніках суд Верхнядзінскага раёну прызнаў экстрэмісцкай. У той жа дзень з'явілася рэакцыя праваабаронцаў. У другой палове дня праваабаронцы прызналі Александра палітычным вязнем. Да іншых крымінальных навінаў. Ужо зусім не арыгінальную, але эфектыўную схему выкарысталі махляры супраць дзвюх аршанскіх настаўніц. Злачынцы стварылі лжывую старонку на імя дырэктара школы, у якой настаўніцы працуюць. Выкарысталі нават фотаздымак самога дырэктара, які знайшлі ў адкрытым доступе ў сацыяльных сетках. Псеўдадырэктар спаслаўся на міліцыю. Маўляў, зараз будуць пісаць адтуль і трэба ім дапамагчы. І настаўніцы паверылі. А далей запрацавала звыклая схема. Вазьміце крэдыт і перакажыце грошы на ўказаны рахунак. Жанчынам пашанцавала, што банк хаця і пагадзіўся даць крэдыт, але самі грошы вырашыў перадаць на некалькі дзён пазней. Гэтыя некалькі дзён уратавалі жанчыну ад страты грошай. За гэты час яны зразумелі, што маюць справу з махлярамі, і звярнуліся ў міліцыю, якая занялася справай. Аршанскія футбалісты на гэтым тыдні парадавалі заўзятараў. Спачатку згулялі ўнічыю з Астраўцом. Усцешыў не столькі вынік, бо ўпушчаная перамога, колькі якасць прадэманстраванай камандай Мікалая Кітаёва гульні. Затым быў гасцявы паядынак 1/32 фіналу Кубку Беларусі ў Клецку. Роўна 5 гадоў таму аршанцы сенсацыйна прагулялі клецкай камандзе, якая выступае на лігу ніжэй, і выбылі з розыгрышу. Цяпер блакітна-чорныя такой памылкі не паўтарылі. Пераканаўчая вікторыя 6-0, і аршанцы крочаць у 1/16. Імя суперніка пакуль невядомае. Амаль непераможны сёлета вітэн, на жаль, мае вялікія цяжкасці ў паўфінале першынства Беларусі ў міні-футболе. Дзве першыя гульні серыі прагуляныя менскай сталіцы. Гэты выпуск запісваецца акурат у тыя хвіліны, калі ў Оршы адбываецца трэцяя сустрэча. Зычым чырвона-чорным поспеху ў матчы і працягу барацьбы за золата. Энергетыкі неаднаразова паказвалі вялікую волю да перамогі. 26 траўня ў Оршы адбываюцца два мерапрыемствы ў адным. Вечарам
у парку «Казачная краіна» шоу мыльных бурбалак. Мерапрыемства распачнецца ў светлы час содняў, а калі сцямнее, там сама і па тых самых квітках адбудзецца працяг у выглядзе піратэхнічна-вогненнага шоу. Арганізатары абяцаюць незабыўныя ўражанні. Чарговы наш выпуск не можа абысціся без выпадковых назіранняў за дзікай фаунай. На мінулым тыдні мы назіралі за мужным ласём, які бясстрашна пераадолеў усю воршу. На гэты раз і на нашым канале ў некаторых чатах гераіняй стала сава. Кіроўца на дарозе падворшча сустрэў гэтую драпежную птушку проста на дарозе. Больш за тое, сава быццам не спужалася аўтамабіля і некаторы час сядзела на дарозе ў святле фараў, ды глядзела на кіроўцу. За гэты час мудрую птушку атрымалася як след зняць на відэа. Насамрэч спрацавала не смеласць савы, а яе прыстасаванасць да начнога палявання. Зрок птушкі быў настроены на тое, каб у цемры вышукваць здабычу, і машына сваімі фарамі яе асляпіла. То бок птушка некалькі секундаў проста не разумела, адкуль узялося столькі святла, а калі адвяла вочы ад фараў, то змагла зляцець, пакінуўшы на памяць прыгожае відэа. Каб не прапускаць падобныя ролікі на нашым канале, раім вам на яго падпісацца. А калі вы падпісаныя, сардэчна запрашаем паставіць падабайку, а можа і напісаць каментар. Парайце нашыя відэа сваім сябрам і знаёмым. Да новых сустрэч!